22-га сесія гарадскога савета дэпутатаў традыцыйна пачалася з разгляду шэрагу асноўных пытанняў, звязаных з планам работы на будучы год. З дакладамі па сваіх напрамках дзейнасці выступілі начальнікі аддзелаў брэсцкага гарвыканкама, прадстаўнікі брэсцкай гарадской жыллёва-камунальнай гаспадаркі, брэсцкай цэнтральнай паліклінікі. Сярод пытанняў для абмеркавання выканання бюджэта за адыходзячы год, змяненне стаўкі зямельнага падатку і падатку на нерухомасць, прызначэнне стыпендый лепшым спартсменам Брэста і іншае. На парадку дня таксама было вельмі актуальнае пытанне – выбары дэлегатаў на 6-й усебеларускі народны сход, які адбудзецца 11-12 лютага. Дарэчы, усяго сярод удзельнікаў народнага форуму будзе 310 чалавек. Горад Брэст на усебеларускім народным сходзе прадставіць 77 чалавек. Сегодня на сессии городского совета депутатов мы довели квоту. От города Бреста, от нашего городского депутатского корпуса поедет 34 делегата. Это депутаты городского совета и часть депутатов, 8 человек от областного совета, которые избраны были по округам города Бреста. Сярод удзельнікаў усебеларускага народнага форуму прадстаўнікі ўсіх катэгорый служачых і працуючых. Прапаноў на развіццё дзяржавы на будучую пяцігодку многа і датычацца яны розных сфер жыцця. Частка з іх ужо была абмеркавана падчас правядзення дыялогавых пляцовак. Брестская область, которая больше всего проживает многодетных семей. Значит, одно из предложений, которое выносилось общественными организациями, это укрепление института семьи, большая поддержка многодетных семей, соответственно, возможности получения детьми образования, строительства жилья, медицинское обслуживание. Акрамя гэтага прайшло сумеснае пасяджэнне брэсцкага гарадскога савета дэпутатаў і брэсцкага гарадскога выканаўчага камітэта, дзе былі падведзены вынікі выканання прагнозаў сацыяльна-эканамічнага развіцця на 2020, а таксама разгледжаны планы работы на 2021. Успешная работа позволила максимально минимизировать те вызовы, которые характерны сейчас для всех нас. Я имею в виду, что мы практически обеспечили жителей города Бреста без потерь комплекс всех услуг медицинских, транспортных, коммунальных. Оценивая итоги этого трудного года, я хочу сказать, что они достойны. И достойны потому, что каждый руководитель, каждый на своем рабочем месте делал все возможное, чтобы во втором тысячелетии наш город продолжил то движение вперед, которое мы обозначили. Гаворачы пра перспектыву сацыяльна-эканамічнага развіцця Брэста, Александр Рагачук падкрэсліў, неабходна прагназаваць шлях рэалістычны, а не звыш аптымістычны. Ва ўсялякім выпадку ў першыя паўгода. І не забываць пра рэалізацыю запланаваных праектаў. Софія Беражная, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».